Доброе утро, друзья! Мы, как обещали, вернулись. Новый день на телеканале «Беларусь-1» и спутниковом телеканале «Беларусь-24». С вами продолжаем встречать мы, Марьяна Маренкова и Анна Кэллори. Щедрый вечер, добрый вечер. Ты думаешь, Рано? я песню какую-то пою? Щедрый вечер, добрый вечер. Нет, сегодня именно такой будет, потому что 13 января отмечают Щедрец, народный праздник, вечер накануне Старого Нового года. И о его традициях и обычаях поговорим с магистром искусствоведения, художественным руководителем заслуженного коллектива Республики Беларусь, народного ансамбля белорусской песни «Терница» имени Иосифа Нестеровича Павлом Юхновичем. Павел, доброе утро. Доброй раницы, мои хорошие. Добрый раницы, мы снова рады видеть вас. И давайте разбираться. Щедрец, щедрый вечер, Мелания, Василий вечер. Почему так по-разному называют сегодняшний, собственно, вечер? И что принято делать сегодня? Так сталося, что наша традиционная культура перекликается, змешалась христианская культура и народная культура. Тому по христианской традиции Василию вечер, это, конечно, больше русская традиция. Василию вечер у гонор святого Василя, Мелания у гонор Мелании Римской, есть такая святая. Как не называть, это же все равно уникальный праздник. Унікальне свято, унікальне свято. Чому ён называецца «Шчодры вечар»? Таму што ўжо скончыўся пост. Уже ўсё попасціліся, подумали про Бога. І ўжо трэба святкаваць, нараджацца у строі прыгожыя, хадзіць па хатах, віншаваць людзей, накрываць багаты шчодры стол, каб там абавязкова была свінінка, поливка, все наши белорусские народные стравы. Подождите, не будем так заканчивать свининкой, поливка. Давайте перечислим конкретно, что белорусы должны сегодня приготовить, какие блюда для своего праздника. Перш-наперш трэба приготовить нашу ритуальную святочную кашу, якая называется куця. Куця – это перш-наперш. А из чего она конкретно должна быть? Пожалуйста, рецептик, пожалуйста, записываем. Из перловки, из... Куця может быть наша традиционная ячневая, гречневая и перловая. Это наши традиционные. Конечно, рис уже з'явился позднее, это поздняя традиция. Мы готовим не только на щодрицу нашу эту кашу, як она? Куця. Куця – гэта вельмі важная такая рэч. Яна рыхтуецца на нараджэнне дзіцяці, на вяселле абавязкова і на пахаванне. І, канешне ж, падчас зімовых калядных святкаванняў на самі каляды гатуецца постная куця, это першае. На щодрицу, на щодрый вечер, щодрая куця. Там уже там изюм, свининка, маселка, все, як там можно намешать, каб только слинка текла. И уже на водохреща праз тыдзень буде водяная куця. А какие еще блюда? А то мы только на куце как-то зациклились. Обовязково на калядки спевают калядки близко, колбаски низко. Колбаска сушеная повинна быть, вареная, смаженная. А почему это она низко? Но яны калі ссыхаюць, маецца на увазе, што яны апускаюцца. Да, гэта ў песні. Што яна каўбаскі нізка, калядкі блізка. Трэба здымаць ужо іх, кушаць. Да, абавязкова павінны быць са свініны стравы, рулеты. Таму што перад калядамі нашы продкі абавязкова калолі кабанчыка, але яго яшчэ есці нельга было, а мяска павінна 3 дзянёчкі палежаць, бо яго адразу есці нельга, калі ты заколеш кабанчыка. Давайте поговорим про обряд, если это можно назвать обрядом щедрования. Что это такое и вообще, что нужно было делать? Кожны на працягу ўсяго года ідзе такі віншавальны абыход, святочны абыход двароў з віншаваннямі. Ён пачынаецца на каляды, і ён ідзе круглы год. Што ж гэта такое, святочны абыход двароў з віншаваннямі? Гэта ўсё накіравана на гаспадарку і на дабрабыт. Нашыя продкі верылі, што гэта ўсё трэба хадзіць па дварах, танчыць, спяваць, казаць людям, каб у вас быў добры ўраджай, раіць добрага ўраджаю. Вось гэта працягваецца, пачынаецца з каляд. Там касцюміраванае сваё прадстаўленне. На шчадроўку, яно, канешне, лакальна на шчодры вечар, яно адрозніваецца, але мы пра гэта зараз з вами таксама пагаворым. Пра персонажей таксама можам пагаварыць, што хто што абазначае. А давайте. Расскажите, да, и какие песни поют, тоже интересно. На шчодры вечар спяваюць, у некаторых рэгіёнах гэта робяць дзеткі.
Толькі дзеткі ходзяць. Ну вось так склалася ў некаторых рэгіёнах. У некаторых рэгіёнах менавіта толькі жанчына абіраецца самая прыгожая, як памятаеце, на хутары бліз Дзіканькі. Абіраецца самая прыгожая, у яе шыкоўны такі вінок і разнакаляровыя ленты. І яе водзяць па зялёным садзе. Паванька хадзіла, пер'ячка губіла, яна ходзіць па двары, там нешта танчыць, маўчыць. А ўсе астатнія спяваюць песні. Да. Вот оно, отношения. А для чего, кстати, разнокалеровая лента? Ну, гэта свята, гэта прызнак свята, гэта паспрабуй знайсці у... Гэта ж наша беларуская традыцыя, она ў асноўным вясковая. І паспрабуй знайсці разнакаляровыя ленты і зрабіць іх. Совершенно я верно. Их думала, же каждая не лента было, это что-то была обозначает. ценность. Натуральна выкрашивали, шукали гэтай, каб зрабіць натуральны краситель. Гэта ж ведаеце, гэта было складана. И вернемся к персонажам все-таки. Вот дети, женщины, мы Вось, определились. дарэчы, вось я скажу про локальную такую адрозненне у Давыдгарадку, на Столеншчыне, Давыдгарадок. Шчодры вечар наогул называецца конікі. Там ёсць такая локальная традыцыя, дзе мужчына-персонаж перапранаецца ў коня, ці проста вось у Давыдгарадку нават вуліцы перакрываюць, ідзе шоу з барабанамі, яны водзяць кані. Конь гэта у нас сімвал мужнасці, сілы і працавітасці. Вы ж ведаеце, палескі народ, ён у нас працавіты, это людзі, якія займаюцца на зямлі сваёй працы. народ в том числе. Канешне, але як сказаў адзін з класікаў, палешукі гэта годнасць нацыі. Хтосьці з нашых класікаў сказаў беларускі. Смотрите, чтобы остальные не обидели. Не, все былі беларусы. Мы ж мірныя людзі ў гэтым сэнсе. Чаму каза? Каза — символ чего? Каза — символ... Она же с колят пришла, видимо, еще Конечно, сюда. конечно. Дзесьці яна водзіцца, дзесьці не водзіцца, але ўсё ж таки каза — гэта сімвал плодароддзя і сімвал дабрабыту. Таму што, глядзіце, каб за кароўкай даглядаць, гэта ж толькі сена нагатуй. А каза жывёліна непрыхатлівая. Яна можа і зямлі нешта пагрызць, і малако ў яе вельмі цалебнае, і ветачкі можа ўсякія грызць. Там у ёй вось кароўкі апределённа толькі сена і сена. Да. Смотрите, еще в этот день принято гадать. Давайте, немножко у нас есть времени. Абавязкова. Ёсць такая рэч, як варажба, таму што ідзе, скончыўся пост да піліпаўскага паста ўвосень, і пасля піліпаўскага паста, пасля хрышчэння, ідзе вясельны такі, калі ладзяць вяселлі. Свадьбы, да? І дзяўчыны заўжды чакаюць, каб да іх прыходзілі ў сваты. І вось гэта літаральна да масленицы. І ладзяцца вяселле, таму што ўвесь астатні год беларускі народ працуе па традыцыйным календары. Там ужо няма часу. І вось на шчодры вечар рассцілаецца велізарны абрус. Пад гэты абрус, на якім стаяць нашы ўсе стравы, пад яго укладаецца, рассцілаецца сноп саломы, укладаецца салома, выцягваеш саломку, гаспадар выцягваў салому абавязкова. Чым длінней, тым будзе больш ураджаю, дабрабыту больш. Дзяўчыны выходзілі на двор, ну гэта ёсць такая адна з самых такіх трывіальных. Да, кідаць валёнак праз забор, куды валёнак павернуты, адтуль прыйдзе да цябе жаніх. Яшчэ увечары выходзяць у дзве лыжачкі, наліваюць вадзі і кладуць на парожак. І вось дзве дзяўчыны. І вось у каго вадзічка замёрзла роўненька, да той абавязкова прыйдзе жаніх і будзе роўнае жыццё ў яе без усякіх праблемак. Даже тут конкуренция, да, даже в гадании. А мы по книжке погадаем. У нас книжки нет, можно по сценарию. Но это потом. Вы еще руководитель народным ансамблем белорусской песни «Терница» имени Иосифа Нестеровича. В прошлом году ему исполнилось 40 лет. Да. Немножко расскажите об этом. Мы выступление увидим в конце нашей передачи. Расскажите, как прошел юбилейный год. 16 мая 24 года зладзілі святочны юбілейны канцэрт. Якраз гэта было пацверджанне звання заслужаны. Канцэрт атрымаўся вельмі ўдала. Канцэрт называўся «Па старонках мінулага». Яшчэ мінулы кіраўнік гэтага калектыва Галіна Дмітровна Нестерович, вялікая ёй пашана, які гэты калектыў яны разам з Іосифам Нестеровичам стваралі. Вось, мы зладзілі велізарную праграму. Народ балдзеў. Гэта было вельмі весела. Что скрывать? Говорим прямо. Было вельмі весела. Прычым тыя нашы старыя народныя песні у новай аранжыроўцы, гэта ж так зараз нам патрэбна. Таму што не кожную ты народную песню паслушаеш у старым варыянце, а калі мы яе
апранаем у новое аздабление. А что вы имеете в виду под новым оздоблением? Аранжировка, Ну, понятно, музычная это как аранжировка. это добавление новых инструментов, которые не Электронная аранжировка, некие там... Стиле рэп. Не, Неожиданно. до рэпа мы пока еще не дошли. Но есть свое пространство для Да, размышления. А правильно? расскажите самые любимые вот народные песни белорусов. На что прям вот просто люди подпевают, встают, аплодируют в зале? Ой, белорусская песня, для меня, это питание мне задают постоянно. Какие любимые песни у белорусского народа? Ведаеце, у кожнага свая ёсць песня любімая. Хтосьці любіць калядныя, хтосьці любіць купальскія песні. Канешне, як ни круці, але адна з самых любімых песень гэта наша купалінка. Яна у людзей на слуху, яе вельмі любяць, але ёсць спрэчка, і я готовы яе пацвердзіць. Купалінка не народная песня. Не народная? Купалінка – гэта аўтарская песня, гэта трэба пашукаць у... Я зараз гэта не скажу, Это какая-то сенсация сейчас. Не, фольклорысты, народники про гэта ведаюць, што купалінка не народная песня, тому что у яе лад незвычайны, не народный, а под аўтарскую песню. Там по трох гудков. Но она такая нами любимая, что она действительно стала уже всенародной. Конечно. Но мы же сейчас все равно отмечаем щедрый вечер. Щедрика. Скажите, есть ли композиция какая-то сегодняшнего дня? Детки на щодрый вечер спевали. Щодрый вечер, добрый вечер усім людям, на увесь вечер, раці дома, пан гаспадар, а я бачу, что... Ну, такая, як речевка. Есть композиция и для этого праздника. Вы знаете, Конечно. у нас совсем немного остается времени. Мне бы хотелось подытожить для наших телезрителей, как все-таки правильно по пунктам провести сегодняшний вечер, чтобы год удался. И что людям желать, которым мы пришли щедровать? Абавязкова жадайце дабрабыту, моцнага здароўя, каб толькі ладзілася ўсё ў сям'і. Смачна сёння паешце, гэта абавязкова. Поесть сегодня Кто там на смачно. диете? Со всей Отказывайтесь от семьей, нее. да? Может быть, как-то... Встретиться с семьей, Может, конечно. как-то нужно дом по-особому украсить? Ну, конечно, на Старый Новый год уже принято, але до Водохреща треба уже елочку прибирать с хаты. Вот до так речі, вот. мається на Сегодня увазі. убираем ёлку. Тому що елочка назапашує у себе древних духов, ось гэта лічиться, і її треба до Водохреща прибрати і спалити. Конечно, сьогодні вона у нас штучная, не соправдная, але все ж таки. Спасибо. Спасибо вам большое, это было очень интересно. Друзья, Ой, мы нема вам за что. с Марьяной Васильевной желаем добробыту, здоровья, всего самого хорошего и продолжать смотреть нашу программу, потому что мы еще пока никуда не уходим, мы продолжаем. Просто напомним вам, что совсем скоро ансамбль «Терница» выступит на нашей концертной площадке.